Добрый дзень, шаноўныя слухачы. Вы працягваеце слухаць праграму, прысвечаную грамадзянскай навуцы, у якой мы размаўляем пра прыроду і тыя змены, якія адбываюцца вакол нас з прыродай і з кліматам. Часам яны настолькі непрыкметныя, што мы заўважаем іх толькі тады, калі яны становяцца сур'ёзнай праблемай. І сёння мы паразмаўляем пра адну з такіх праблем, і тычыцца яна раслін. Здавалася, што можа быць больш беспраблемным і бяскрыўдным, як не расліны. Але некаторыя з іх здольныя літаральна змяняць цэлыя экасістэмы, выцясняць мясцовыя віды і наносіць шкоду сельскай гаспадарцы, а некаторыя нават могуць шкодзіць здароўю людзей. Тэма сённяшняга нашага выпуску – інвазійныя расліны. Што азначае паняцце інвазійнасць, чаму гэта праблема становіцца ўсё больш актуальнай для нашага рэгіёну, то бок усходняй Еўропы, і якія ўжо такія інвазійныя расліны распаўсюдзіліся ў Польшчы, ў Беларусі і ў іншых краінах. Ці можна спыніць іх наступ? Пра ўсё гэта мы паразмаўляем з нашым экспертам, старшынём правлення фонду «Неруш Натура» Владимиром Зуевым. Добрый дзень, Владимир. Добрый дзень. Владимир, скажите, калі ласка, калі вось слова інвазійны яшчэ некаторы час таму было рэдкасцю, то сёння можна пачуць яго ўсё часцей. Што яно азначае і што гэта за праблема? Перш за ўсё, трэба зразумець, што не кожная чужародная расліна, якая расце ў нас як дэкаратыўная, напрыклад, або сельскагаспадарчая, яна з'яўляецца інвазіўнай. Існуе паняцце чужароднасць або адвентызм, від адвентыўны. Гэта расліна, якая апынулася па-за межамі свайго натуральнага арэалу росту, дзякуючы чалавеку, наўмысна або выпадкова. І шмат якія дэкаратыўныя культуры на нашых агародах, у нашых садах, яны з'яўляюцца якраз адвентыўнымі, чужароднымі. Ты ж самыя тюльпаны, напрыклад, або магнолія, або сакура. Інвазіўным жа від становіцца толькі тады, калі выконвае некалькі умоў. Па-першае, ён здольны самастойна размнажацца, і пакідаць пасля сабе маладое пакаленне, менавіта ў натуральным асяроддзі. Па-другое, вельмі хутка распаўсюджвацца. І, па-трэцяе, ён пачынае выцясняць мясцовыя віды раслін і замяняе прыродныя экасістэмы. Такім чынам можна сказаць, што інвазіўнасць – гэта не паходжанне расліны, а яе паводзіны ў новым асяроддзі. Владимир, скажыце тады, наколькі гэта сур'ёзная праблема? Бо раней здавалася, што было некалькі проста такіх пустазелляў, а цяпер ўсё часцей мы пра гэта чуем. То вось наколькі гэта сур'ёзна? Гэта праблема ўжо сапраўды глобальная, і вось паводле дадзеных міжнароднай платформы па біёразнастайнасці і экасістэмных паслугах зараз у свеце вядома каля 37 тысяч чужародных відаў арганізмаў, а з іх каля 3,5 прызнаны інвазіўнымі. І кожны год вось гэтыя віды яны распаўсюджваюцца. Гэта азначае, што на новых тэрыторыях з'яўляецца прыкладна плюс 200 новых інвазіўных відаў, і гэта прыносіць ужо такую адчувальную шкоду. Эканамічныя страты, падлічаныя ад іх росту, перавышаюць $420 мільярдаў США штогод, і гэтыя страты кожны год павялічваюцца. Чаму менавіта наш рэгіён сёння сутыкаецца з этой праблемай інвазійных раслін? Прычын некалькі. Першае – гэта змяненне клімату. Многія расліны, якія яшчэ некалькі дзесяцігоддзяў не маглі перажыць нашыя зімы, яны зараз паспяхова зімуюць, таму што адсутнічае моцныя маразы. Па-другое, гэта інтэнсіўны міжнародны гандаль разам з таварамі, збожжам, лесаматэрыялам і дэкаратыўнымі раслінамі. Да нас трапляе насенне вось гэтых інвазіўных відаў, якое добра прарастае і пачынае сваё жыццё. І трэцяе – гэта існаванне транспартных калідораў. Напрыклад, аўтаперавозкі, нават на шынах аўтамабіляў насенне можа пераехаць з адной краіны ў другую, а даліны рэк становяцца сапраўднымі магістралямі для распаўсюджвання інвазіўных відаў. І яшчэ адна важная прычына – гэта сам чалавек. Многія расліны былі спецыяльна заведзены як дэкаратыўныя, меданосныя або супрацьэразійныя культуры, а ў новым асяроддзі
праявілі сябе ўжо як шкоднікі. Ну а калі взять канкрэтны прыклад хаця бы Польшчу, тут яны даследуюцца гэтай інвазійнай расліны, ёсць вось сітуацыя на балтыйскім узбярэжжы, дзе садзілі шыпшыну, каб затрымаць пясок, уратаваць дзюны, а цяпер яна сталася такой раслінай інвазійнай Так, монакультурай. таму што яна праявіла сабе усе гэтыя негатыўныя якасці, то есть добра прыжылася, добра дае парасткі і выцясняе іншыя мясцовыя Ну, расліны. а апрача вось гэтага прыкладу, якія ёсць іншыя, што Ну, мы навогуле ведаем? ў Польшчы на ўліку стаіць прыкладна 400 чужародных відаў сасудзістых раслін, а з іх каля 80 прызнана інвазіўнымі. Это азначае, што яны сустракаюцца ўжо па тэрыторыі ўсёй краіны, і найбольш вядомым это з'яўляецца баршчэўнік сасноўскага, залатарнікі канадскі гіганцкі, бальзамін, або яшчэ называюць недатрога жалезістая, рынутрыя японская, рынутрыя сахалінская, дастаткова шырока распаўсюджаныя дрэвы, гэта рабінія псеўдаакацыя і клён ясенелісны. І кожны з гэтых відаў ён ужо уяўляе вялікую экалагічную праблему. Дарэчы, як і ў Польшы, так і ў шмат якіх суседніх краінах, і тоже ў можа вы Беларусі. патлумачыце, у чым праблема, ну хаця ж бы пару прыкладаў, калі абмеркаваць. Ну, возьмем нават той жа баршчавік сасноўскага, які вядомы ў шмат якіх краінах усходняй Еўропы. Першапачаткова навогуле гэтую расліну, якая паходзіць там з усходняй Азіі, з далёкага ўсходу той жа самай Расіі, яго не планавалі пакідаць у дзікай прыродзе. Але пасля Другой сусветнай вайны, калі прыйшлося наладжваць аднаўляць сельскую гаспадарку, некаторым падумалася ж практыкам і вучоным, што гэта будзе добрая кармавая культура. І ёй пачалі, таму што яна ў маладым узросце, яна сапраўды можа даваць зялёную масу, якую можна выкарыстоўваць для тых жа самых жывёл у маладым узросце. Але расліны, але, па-першае, жывёлы не вельмі захацелі яе ўжываць у ежу, і уявілася, што гэта расліна стала выключна жыццяздольнай у нашых умовах усходняй Еўропы. Напрыклад, за адзін сезон яна магла даваць да 40 тысяч насення, якое распаўсюджвалася літаральна ветрам на велізарнай тэрыторыі. І зараз сапраўды баршчэўнік ужо выйшаў за межы аграрных тэрыторый, сельгасугоддзяў і распаўсюджаны па берагах рэк, у тых жа самых вільготных лясах, сярод вясковай забудовы. І гэта вялікая праблема і ў Польшчы, і ў Беларусі, і ў краінах Балтыі, і ў то же самае ў Украіне. Але ён праблема, таму што ён такая монакультура, дамінуе іншымі. З аднаго боку гэта монакультура, а з другого боку у спелым выглядзе, калі ўжо насенне паспявае у гэтай расліны, у расліне накопліваецца фурана кумарыны. Гэта такія арганічныя рэчывы, якія на скуру дзейнічаюць пры сонечным апраменьванні, як знакамітыя атрутныя рэчывы там кожнага нарыўнога дзеяння, там зарыны, заманы, такая ж самае дзеянне, і выклікаюць вельмі моцныя хімічныя апёкі, якія нават доўга не зажываюць. І вось гэтыя цяжкія фотахімічныя апёкі, гэта была вялікая праблема шмат якіх вясковых жыхароў да таго моманту, пакуль на ўзроўні дзяржаў не пачалі ўжо рэалізоўваць праграмы па знішчэнню гэтага баршчавіка. А змагацца з ім вельмі цяжка, таму што хімічная праполка, яна можа быць шкодная і для іншых раслін, і для чалавека таго ж самага, і толькі механічная, калі прарастаючую расліну ўвесну трэба пастаянна абессільваць выкашваннем, вось тады ён паступова можа знікаць. І гэта вялікая праблема, на якую траціцца велізарныя грошы шмат якіх рэгіянальных адміністрацый у Польшчы і ў Беларусі. Владзімир, вы яшчэ згадвалі залатарнікі. А яны чаму праблемныя? Яны ж даволі прыгожа выглядаюць. Ну так, расліна, якая трапіла з Паўночнай Амерыкі, і доўгі час яна выкарыстоўвалася менавіта як дэкаратыўная, і шмат дзе на могілках тых же самых, на вайсковых падворках залатарнік сустракаецца, вось менавіта гэтай канадскі і гіганцкі, як дэкаратыўная культура. Але гэта вельмі моцны экалагічны манапаліст. Залатарнік выбівае іншую расліннасць, ён
ён у яго праз карані ён у глебу вылучае адмысловыя рэчывы, арганічныя рэчывы, якія просто-напросто падаўляюць іншыя расліны, і там больш нічога не расце. І акрамя таго, быццам бы гэта расліна, яна дае шмат нектару і быццам бы можа быць добрым такім месцам збору нектару для нашых пчол, хатніх пчол, але на самой справе гэты мёд ён не вельмі карысны, таму што ён утрымоўвае рэчывы алергеннага зместу і могуць быць шкодныя як для тых жа самых пчол, так і для чалавека, які будзе ўжываць такі мёд з такога нектару. Ну і канешне, залатарнік вельмі моцна і хутка распаўсюджваецца, дзякуючы вялікай колькасці насення, і гэта выклікае змены тых жа самых шматгадовых лугоў, якія могуць выкарыстоўвацца, напрыклад, для загатоўкі зялёнай масы або для сена вясковымі жыхарамі. А тады яшчэ, вось вы прывялі прыклад гэтай японскай рэйнутры, японскай грэчкі. Грэчка ее называецца, сапраўды рэйнутры. Ну, дарэчы, гэта вялікая праблема для пойм рэк і той же самай Віслы, і калі прайсці нават у межах Варшавы, можна цэлыя зарасці знайсці гэтай рэйнутры. Там два віды, гэта японская і сахалінская, і гэта сапраўдны кашмар як для эколагаў, так і для аграрыяў, таму што карэнішчы рэйнутры, яны пранікаюць на дастаткова вялікую глыбіню, і яны проста як каркас пачынаюць накоплівацца ў гэтай глебавым гарызонце, выдаўліваючы іншыя расліны. І нават невялічкі кавалак кораня гэтай рэйнутры ён можа даць новую расліну. І нават пры механічным знішчэнні, калі вы нешта пакінеце, або корань, або нават шырынок, яны прарастаюць імгненна ў том же самым сезоне і даюць яшчэ большую колькасць раслін, дарослых раслін. Рэйнутры, яна разбурае натуральныя экасістэмы, яна выцісняе мясцовыя расліны, ну і нават сваімі каранямі яна можа пашкоджваць дарожнае пакрыццё і фундаменты будынкаў. Ну, а яшчэ вось вы назвалі бальзамін. Тут з чым клопат? Ну, бальзамін або недатрога жалезістая паходзіць з Гімалаяў і доўгі час выкарыстоўвалася ў нашым усходнееўрапейскім рэгіёне менавіта як дэкаратыўная культура, і зараз яна распаўсюджана як на вясковых падворках, так і ў поймах рэк. І адна расліна, яна здольна ўтвараць некалькі тысяч насенняў, і пры паспяванні плады літаральна выстрэльваюць у паветра і распаўсюджваюцца на новых тэрыторыях і захопліваюць яе вельмі-вельмі хутка. Ну і, канешне, ось гэты бальзамін, ён мае спецыфічны пах, менавіта кветкі маюць спецыфічны пах, які, даказана, яны, гэты пах валодае, гэты эфірныя маслы валодаюць алергенным дзеяннем, што можа шкодзіць нават чалавеку. Ну добра, а што тады з прыродай адбываецца, калі з'яўляецца такая інвазійная расліна? Наступствы сапраўды вельмі сур'ёзныя. Па-першае, зніжаецца біразнастайнасць, і гэта датычна не толькі флоры раслін, але і фауны, напрыклад, тых жа самых насекомых, якія харчуюцца нектарам традыцыйных раслін і не могуць харчавацца нектарам ужо гэтых інвазіўных раслін. Змяняецца супольнасці насякомых, і ланцужком пачынаюць змяняцца астатнія кампаненты экасістэмы. Зменшаецца колькасць насякомых, гэта ўплывае на птушак, гэта ўплывае ўжо на млекакормячых, ну і змяняюцца, напрыклад, уласцівасці глебы. Некаторыя інвазіўныя расліны проста выдзяляюць рэчывы, як я ўжо гаварыў, якія прыгнятаюць рост іншых відаў, і вось гэтая з'ява, якая называецца алелапатыяй, яна проста-напроста ўплывае на кругазварот пажыўных рэчываў, і змяняецца шмат якія рэжымы тэрыторый. Нават водны рэжым тэрыторый з прычыны распаўсюджвання інвазіўных відаў можа змяняцца. Ну, як я ўжо гаварыў, што тая ж самая рэйнутрыя, яна сваімі карэнішчамі, яна пранікае дастаткова глыбока у гарызонты, глебавыя гарызонты, яна проста гэтую ваду высмоктвае. Дзякуючы вялікім лісцям, дзякуючы выпарэнню, яна гэту всю воду высмоктвае, высушвае нават тэрыторыю. І гэта не стварае магчымасці для росту ўжо іншых раслін.
Ну добра, гэта экалагічныя праблемы, а скажам, ну вось для такіх людзей штодзённасць ці эканоміка яна адчувае гэта? Ну, па-першае, эканоміка праяўляецца праз стан экасістэм і здароўя чалавека, таму што, ведаючы шкоды гэтых інвазіўных раслінаў, дзяржава праз свае тэрытарыяльныя адміністрацыі выдзяляе велізарныя сродкі на барацьбу з імі, на механічнае знішчэнне, на хімічнае знішчэнне. І той же самы баршчавік Сасноўскага, для таго, каб яго знішчаць, это трэба падрыхтавацца. Это, па сутнасці, трэба апранаць на сябе камплект хімічнай абароны і працаваць нават у тым же самым процівагазе, каб не атруціцца гэтымі парамі, з этімі фумара-кумарынамі. І гэта велізарныя сродкі. Ну, я, напрыклад, знайшоў, што ось, калі ўлічваць нават рэгіёны ўсходняй Еўропы, то эканамічныя страты ад інвазіўных відаў перавышаюць $300 мільярдаў США. Гэта страты менавіта для сельскай гаспадаркі і, канешне, гэта таксама расходы на медыцыну, на абарону людзей пасля хімічных апёкаў або ў сувязі з алергічнымі рэакцыямі. Добра, а магчыма неяк іх перамагчы? Вось, што мы можам зрабіць? Ці прырода сама праз якісьці час адаптуецца? Прыродныя працэсы, на жаль, калі інвазіўны від шырока распаўсюджваўся, ніяк іх не прыпыніць. Але можна істотна абмежаваць далейшае пашырэнне праз некалькі эфектыўных шляхоў. Па-першае, гэта своечасовае выяўленне новых ачагоў гэтых раслін. І вось тут самі грамадзяне праз інструменты грамадзянскай навукі могуць гэта зрабіць. Таму што, напрыклад, той же самы залатарнік ёсць наш натуральны залатарнік, які паводзіць сабе як нармальны кампанент экасістэм у адрозненні ад залатарніка канадскага і гіганцкага. І звычайна, калі вясковаму жыхару пакажаш гэтыя тры, ён не адрозніць. Але праз той же інструмент грамадзянскай навукі, натураліст можна вызначыць, дзе інвазіўны від, а дзе наш натуральны прыродны від, якога не трэба знішчаць. І калі невялікую папуляцыю, дзякуючы своечасоваму паведамленню грамадзянамі, знішчыць адразу, то можна прадухіліць яе распаўсюджванне на велізарнай тэрыторыі. І ў многіх краінах выкарыстоўваецца, акрамя вось такіх персанальных дадзеных праз інструменты грамадзянскай навукі, таксама і спадарожнікавыя здымкі, беспілотнікі, спецыяльна мабільныя праграмы. Ну і вельмі важна таксама не высаджваць патэнцыйна небяспечныя дэкаратыўныя расліны і, напрыклад, ніколі не выкідваць рэшткі ўходу за сваім садам дзе-небудзь там на бераг ракі або ў лес. Таму што менавіта так пачынаюцца новыя інвазіі. Ну вось вы згадалі пра інструменты грамадзянскай навукі, і я якраз хацеў запытацца, таму што вось якую ролю звычайныя людзі тут могуць адыграць, бо шмат у чым, напэўна, гэта праблема, якую бачаць навукоўцы, так, інвазійныя расліны, але шмат хто можа з звычайных людзей, тыя самыя вайскоўцы, папросту не ўсведамляць сабе. Так, і ў гэтым вельмі важна роль звычайнага чалавека, які павінен быць дасведчаны і ведаць гэтыя інвазіўныя расліны, як выглядаюць іх лісце, як выглядаюць іх кветкі. І таму першая звычайная рэкамендацыя для звычайнага чалавека, спецыяліста розных сфер, або вясковага жыхара, або гарадскога нават жыхара, гэта навучыцца пазнаваць найбольш небяспечныя віды, не дапускаць распаўсюджвання іх насення, паведамляць па новыя месцы знаходжання, і пры азеляненні садоў, двароў аддаваць перавагу мясцовым відам. І заўсёды памятаць, што нават адна расліна можа стаць пачаткам вялікай экалагічнай праблемы. Вы ж ведаеце, вельмі папулярныя туі зрабіліся ў апошнія гады, калі імі ўсё абсаджваюць. Яны ж таксама не туя заходняя, яна лічыцца інвазіўным сапраўды відам, таму што ў нашых умовах яна ўжо пачала размнажацца, і яна праяўляецца не толькі ў вось гэтай стварэнні манаполіі ў экасістэмах. Дарэчы, у зарасцях туі нават большасць нашых птушак не хоча ўстрайваць гнёзды. А прычына якая? Туя і праз свае лісце выдзяляе ў спякотныя дні эфірныя масла, тулеоны, якія могуць быць шкодныя і для птушак тых же самых, і нават для чалавека, калі ён будзе знаходзіцца ў спякотны дзень каля гэтых раслін. Так што гэта танны
інструмент для азелянення, але не такі добры, як гэта можа падавацца. Так что можно так сказать, что за модою не трэба гнацца в ситуации, калі вы робіце свой сад ці азеляняеце участак каля дома. Ну што ж, сёння мы пераканаліся ў тым, што некаторыя рэчы, якія здаюцца дробныя, такія праблемы, як расліны, якія з аднаго боку камусьці калісьці падаліся упрыгожваннем прыроды, такім дэкарацыйным прыгожым матэрыялам, а сёння гэта стварае цэлую пагрозу для экасістэмы. І вось наш сённяшні эксперт Владимир Зуеў, старшыня правлення фонду Неруш Натура, патлумачыў, што тут у прыродзе трэба быць вельмі асцярожным і не гнацца за модай, за чымсьці прыгожым, але чужародным, таму што гэта можа стварыць праблемы потым не толькі для вас асабіста, але і шырэй для цэлай экасістэмы. І вось нават цэлая краіна, рэгіёны з гэтым змагаюцца за велізарныя грошы. Так што з нашага боку мы нагадваем і просім звяртаць увагу на чужародныя расліны. Можаце з дапамогай адпаведных інструментаў грамадзянскай навукі ацэньваць, наколькі яны інвазіўныя, то бок наколькі пагражаюць, і цікавіцца, каб вакол вас было толькі тое, што сваё, здаровае і добрае для прыроды. Так, беражыце нашу прыроду, часам ёй патрэбна дапамога нават ад прыгожых раслін. Дзякуй вялікі, заставайцеся з намі.